Эвакуацыя беларусаў з Дубаю, удар па іранскім сакрэтным ядравым аб'екце і прысуд адыёзнаму камуністу з БРСМ. На Белсаце кароткае выданне навінаў у серады 4 сакавіка. Пачынаем. Першы эвакуацыйны рэйс Белавіі з Дубаю даставіў у Менск 189 беларускіх турыстаў, якія не здолелі самастойна пакінуць тэрыторыю Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Як паведаміў гендырэктар айчыннага перавозніка Ігар Чаргінец, на борце Боінгу, што ляцеў з дазапраўкаю ў Казахстане, былі турысты, якія мелі раней куплены квіткі на 28 лютага. Гэта не адна-дзве краіны, а цэлы рэгіён папулярны ў нас. Бізнес, дэлавыя кантакты, транзіт. Усе катэгорыі пасажыраў у зоне рызыкі. Усе чакаюць вывазу назад. Тэарэтычна можна праехаць у іншую краіну і паляцець. Але рэгіён амаль увесь заблакаваны. Працуем з МЗС і пасольствамі. Сітуацыя няпростая, але дзесьці ўдаецца. Са слоў Чаргінца, у АЭ эвакуацыі патрабуюць каля 1000 беларускіх турыстаў. Яшчэ каля 300 захраслі ў Амане. Раней Нацыянальнае агенцтва турызму ацаніла агульную колькасць беларускіх турыстаў у рэгіёне ў прыкладна 3000. Гендырэктар Белавіі падкрэсліў, што эвакуацыйныя рэйсы кампанія ажыццяўляе за свой кошт. Пасажырам не трэба даплачваць. Плануецца, што яшчэ 2 такія рэйсы Airbus Белавіі здзейсняць сёння і заўтра. Пакуль большая частка беларускіх турыстаў не можа вярнуцца дадому, ім арганізавалі дапамогу на месцы. Іншыя беларусы, якія сталы жывуць у Арабскіх Эміратах. Гэтак заснавальнік сэрвісу дастаўкі гатовых рацыёнаў Profit Food Раман развозіць для захраслых у Дубаі беларусаў бясплатную ежу. Заяўкі ад тых, хто мае найбольшую патрэбу, мужчына атрымлівае праз генеральнае консульства нашай краіны ў Эміратах. У няпросты час галоўна заставацца людзьмі. Калі вам ці вашым блізкім патрэбная дапамога, звяртайцеся ў генконсульства ў Дубаі. У складаны час важна трымацца разам. Беларусы сваіх не кідаюць. Таксама беларусы стварылі тэлеграм-чат, у якім з'яўляюцца абвесткі з прапановамі жытла і карыснымі рэкамендацыямі для тых, хто апынуўся літаральна на вуліцы ці захрас у аэрапортах Абу-Дабі, Дубаю і Шарджы. Тым часам войска Ізраілю пры падтрыманні ЗША працягвае паветраныя атакі па Іране. Гэтак напярэдадні армія абароны Ізраіля Цагаль нанесла ўдар па сакрэтным комплексе, што, як сцвярджаецца, быў звязаны з іранскай ядравай праграмаю. У ізраільскім вайсковым ведомстве заявілі, што ў падземным аб'екце група іранскіх навукоўцаў-ядравікаў займалася распрацоўкаю ключавога кампанента для ядравай зброі. Аднак, дзякуючы выведным звесткам і сучаснай зброі, сакрэтны комплекс удалося знішчыць. Масаваныя паветраныя атакі войскаў Ізраілю і ЗША распачаліся 28 лютага. Сцвярджаецца, што мэта аперацыі – знішчэнне іранскай ядравай праграмы і недапушчэнне яе аднаўлення. Былі нанесены ўдары па больш як 2000 аб'ектаў, зліквідаваныя прадстаўнікі вышэйшага вайсковага і палітычнага кіраўніцтва краіны. У прыватнасці вярхоўны лідар краіны Аятала Алі Хаменеі. У адказ Іран пачаў масаваныя абстрэлы Ізраілю і іншых краінаў рэгіёну. Вайсковая аперацыя ЗША і Ізраілю супраць Ірану трывае ўжо 5 дзён. Пасля забойства духоўнага лідара краіны Алі Хаменеі Іран як ніколі блізкі да зрынання рэжыму аятолаў. Ці адбудзецца гэта? Сваім прагнозам у эфіры студыі Белсат падзяліўся кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. Мы бачым, што засталіся такія структуры, як КВІР, як Басідж, то бок тыя слупы, на якіх гэты рэжым атрымаўся, і больш за тое, якія і былі гэтым рэжымам. Асабліва КВІР, корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. І калі мы паглядзім на тыя персоны, якія цяпер засталіся, гэта, уласна кажучы, ўсё прадстаўнікі гэтага корпусу. То бок ён такая кузня кадраў для рэжыму аятолаў. І цяпер ён можа праз сілавыя свае структуры і праз здольнасць гэтыя сілавыя структуры падтрымліваць і, скажем так, актывіваваць іх на пэўных кірунках, там адбіваць налёты не атрымаецца. Хутчэй, яны цяпер будуць канцэнтравацца на ўдарах у адказ, каб знясіліць праціўніка. Тым часам выданне «Нью-Йорк Таймс» са спасылкай на свае крыніцы назвала верагоднага прыемніка Хаменеі. І можа стаць сын зліквідаванага вярхоўнага лідара Маджтабу Хаменеі. Ягоную кандыдатуру выдвінуў корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі. Дональд Трамп заявіў пра спыненне гандлю з Іспаніяй. Прычынаю гэтаму сталася тое, што еўрапейская краіна не дала дазволу ЗША на выкарыстанне яе вайсковых базаў для ўдараў па Іране. Заява прэзідэнта Амерыкі прагучала падчас сустрэчы з канцлерам Нямецчыны Фрыдрыхам Мерцам у Белым доме.
Іспанія фактично заявила, що ми не можемо використовувати їх бази. Ми можемо використовувати їх базу, коли хочемо. Ми можемо просто прилетіти і використовувати її. Ніхто не буде казати нам не використовувати її. Вони були неприязні, тому я сказав йому, що ми не хочемо з ними гандлювати. У Іспанії нема абсолютно нічого, щоб ми могли використовувати. У їх є великі люди, але нема великого керівництва. Адыёзны функцыянер лукашэнкаўскага БРСМу і кампартыі атрымаў 17 гадоў калоніі за здраду дзяржаве і спробу шпіянажу на карысць Украіны. Прысуд Уладзіміру Цюхаю вынеслі яшчэ ў 2024 годзе, але вядома пра яго сталася толькі цяпер. Справа Цюхая цалкам засакрэчаная, але частку яе дэталяў апавёў былы палітзняволены праваабаронца Владзімір Лабковіч, які некалькі месяцаў правёў з Цюхаем у адной камеры магілёўскай турмы нумар 4. Там Цюхай расказаў, што меў выкрыўчую інфармацыю пра некаторых беларускіх вайскоўцаў з генштабу і апарату Міністэрства абароны Беларусі аб тым, што яны гомасексуалы. Ён спрабаваў шантажаваць іх, каб атрымаць сакрэтныя звесткі, якія маглі б быць цікавыя ў краіне. Рабіў гэта адданы камуніст БРСМавец выключна ў мэтах заробку. Аднак аб'екты шантажу звярнуліся ў КДБ і Цюхая затрымалі. Музычны гурт «Саюз» выступіў на BBC Radio 6 Music. У эфір, што мае аўдыторыю больш за 2,5 мільёна слухачоў, іх запрасіў папулярны брытанскі дыджэй Жыль Пітерсан. Выканаўцы Алекс Чумак і Мікіта Арлоў сыгралі трэкі з альбому «Крок», што выйшаў летась у брытанскім лейбле «Містер Бонга». Песні гучалі па-беларуску. Дарэчы, еўрапейскі гастрольны тур музыкаў, што папярэднічаў выступу на BBC, прайшоў вельмі паспяхова. Артысты сабралі солд-аут на канцэртах у Лондане, Амстэрдаме, Парыжы, Брусэлі, Берліне і Капенгагене. Першая ракетка свету, беларуская тенісістка Арына Сабаленка, выклала ў Інстаграм ролик, на якім ейны бойфрэнд, 37-гадовы бізнесовец Георгіяс Франгуліс, робіць ёй прапанову. Мяркуючы з рэакцыі 27-гадовай спартоўкі, яна адказала згодаю. З аўтагоншчыкам Франгулісам Сабаленка разам ужо некалькі гадоў. Раней тенісістка сустракалася з беларускім хакеістам Канстанцінам Кальцовым. Той загінуў у сакавіку 2024-га, выпаўшы з вакна гатэлю ў Маямі. Паліцыя кваліфікавала ягоную смерць як суіцыд. У беларускіх крамах навінка. Тварожныя сыркі са смакам сталічных цукерак. Новая калабрацыя фабрыкі «Камунарка» з менскім малочным заводам нумер 1 набірае папулярнасць і ў соцсетках. Снимаем пробу. Вот так он выглядит внутри. Это шоколадный сырок. Сырок вкусный, начинка на самом деле похожа на начинку столичных конфет, но мне бы хотелось все, конечно, побольше. Алкоголь чувствуется. Рекомендую попробовать. Нашел в магазине Байкальским по рубль 43 за штуку. Раней «Камунарка» разам з менскім хладакамбінатам выпусціла «Эскімо» сталічная эліт, а таксама зубную пасту ў калабарацыі з «Модумам». На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».